Добрый день усім добрым людям. Знакамітая Ява Капелька 350-360. 40 гадоў яна стаяла ў гаражы, нікуды не ездзіла, ніся не заводзілася, і вось яна трапіла сыну ў рукі, які вырашыў ёй завесці. 2 дні працы, і яна затарахцела. Затарахцела таму, што ён паставіў замест акумулятара цудоўны блок сілкавання, які дае нам у сетку 8 вольт. Яно ідзе на катушкі запалівання, і 2 циліндры трах-тах-тах-тах-тах-тах. Вось, калі ласка, 8 вольт, блок сілкавання ідзе туды, каму яму трэба. Тым больш, што звярніце ўвагу, плюс тут на корпусе. Вось чамусьці такая сістэма. Зараз мы сын яе завядзе. Вось таким ровам двухтактнага рухавіка будзе працаваць гэта Ява. Зразумела, што мы яе восстановім. Магчыма, яна не будзе як у арыгінале, але тым не менш ганяць яна будзе. Тым больш усё на яе у нас для гэтага прысутнічае. Усім усяго найлепшага, добрага пуці.